Лесик, ты дзе? Дзе ж ён схаваўся? Трэба яго знайсці. Ура! Я знайшла. Цяпер ты будзеш. Спачатку скажем прывітанне нашим сябрам. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Усім салют. А гульня ў хованкі мне ўжо крыху надакучыла. Мы тут адзін аднаго за секунду знаходзім. Вось бы што-небудзь іншае пагуляць. Гэта трэба падумаць. А, вось Грыша ідзе. У яго і запытаемся. Грыша, добрага ранку. Добрага ранку, Кася і Лесік. Прывітанне, сябры. Мы тут да цябе адразу з пытаннем. Нам хованкі ўжо надакучылі. Можа, ты ведаеш якую цікавую гульню? Так, вядома. Напрыклад, вераб'і і вароны. Гэта тая гульня, дзе вераб'і бегаюць ад варон, а вароны ад вераб'ёў. Пра яе мы чулі. А можа, ёсць іншая? Так, можна пагуляць у мумію. Гэта таю, якой трэба абмотваць гульца ў паперу з ног да галавы. Ой, яна вельмі смешная. Гэта крыху лепш, але мы ўчора ў яе гулялі. Праўда, Лесік? Было весела. Так, гулялі. Але кожны дзень у мумію гуляць паперы не напасешся. Ага. Ну, сябры, мае гульні скончыліся, але мы заўсёды можам запытацца ў інтэрнэце. Даставай, Грыша, камп'ютар. Будзем зараз шукаць цікавасці усялякія. Цікавыя гульні для дзяцей. Пошук ёсць. Так, што мы тут знайшлі? Што? Волаты і гномы, цікава. Лесік, чытай правілы. Чур, я не гном і не волат, я прынцэса. Кася, у гэтай гульні няма прынцэс. Трэба табе якімсьці быць. Ну, добра. Вы тады гуляйце, а я за вами сачыць буду. Так, вода гаворыць па чарзе словы волаты і гномы. Пры слове волаты кожны павінен стаць на насочкі і падняць рукі. А са словам гномы усе прысядаюць нізка-нізка. Ну, давай, Лесік, гуляць, і нашыя гледачы таксама разам з намі. Я буду водай. Дарэчы, прамаўляць слова волаты трэба гучна і басам, а гномы ціхім пісклявым шэптам. Ну, пачынайце. Волаты. Гномы. Волаты. Гномы. Волаты. Гномы. Волаты. А вось, Грыша, ты памыліўся, а Лесік проста голас змяняў. Так, гэтая гульня дапамагае развіваць уважлівасць. Спадзяюся, нашы гледачы не зрабілі памылак. Малайцы, гэта я нешта заблытаўся. У наступны раз будзеш больш уважлівым. А зараз мульцік. А гэта добрая ідэя. Давайце паглядзім. Сябры, зараз зіма, а так захацелася пракаціцца на ровары. Так, кожны раз заўважаю, што зімой мне хочацца на рэчку, а летам у спёкі я мару, каб пайшоў снег. А вы ведаеце, чаму так адбываецца? Не. Проста мы вельмі хутка прызвычаемся да надвор'я. А яшчэ гэта адбываецца таму, што мы ведаем, што пасля зімы будзе вясна, а потым лета. А я думаю, нам хочацца лета, бо мы мёрзнем зімою. Так, і для таго, каб сагрэцца, мы п'ем гарбату, апранаем цёплае адзенне. А летом на вуліцы ў спякоту, ну проста знаходзіцца немагчыма. І мы п'ем прахалодныя напоі, пабольш вады і нават выкарыстоўваем лёд. Марым пра зіму. А яшчэ летам дапамагае зімні прадвеснік, марозіва. Ну ўсё, Лесік, ты пачаў гаварыць пра марозіва, і мне яго захацелася. Так ніхто ж не супраць. Але зараз ж зіма. А мы нікому не скажам. Правільна, пакуль паглядзім мульцік і паласуемся, толькі Ой, мультик будзе смак. О, цікавы, я хацела сказаць. Пайшлі за марозівым, пайшлі. Сябры, а вы калі-небудзь бачылі тыгра? Ой, я іх баюся. Ты ж ведаеш, які яны моцныя. Калі мы наведвалі зоапарк, я нават бачыў там белага тыгра. Ого, белага! Так, гэта быў бенгальскі тыгр па мянушцы Саймон. Ой, як страшна і цікава адначасова. А ты яго не баяўся? Грыша смелы, не тое, што ты, Кася. Вядома, ён не баяўся. Гэта так. Тым больш, што ў белага прыгажунчыка быў вельмі міралюбівы і спакойны характар. Вось бы мне яго ўбачыць. Дык ты ж баішся. Так, але, напэўна, Грыша праўду кажа, што ён вельмі спакойны і прыгожы. Так, у яго яскравая белая поўсць
И яркие блакитные вочы. Ой, Белый тигр, до речі, розповсюджений на большій частці території Індії, а так само зустрічається у сусідніх країнах, наприклад, у Непалі і Бірмі. Так, а разом с хвостом даўжыня гэтага драпежніка можа дасягаць 3 метраў, а вага 180-260 кілаграмаў. ну і ну! Лев у 3 метры! Кася, ён не леў, гэта розныя. Ось давайте проверим, хто лев, а хто тигр. Зараз ми проверим нашу Касю, а спочатку откажите ви, сябри. Ну, лев вось, а гэта тигр. Я толькі крышачку заблыталася, а ты ўжо адразу мяне праверыць вырашыў. Нічого, стої ми ведаем, що ти розбираєшся у львах і тиграх. А вось хто з іх мацнейшы? Па знешняму выгляду мне здаецца, што тыгр мацнейшы. Як сведчаць цирковые дресіровшчыкі драпежных котов, з сутычкі льва і тигра пераможцам, як правило, виходить лев. Ого! Я нават і не подумала б. І правільна, Кася, бо вялікае значэнне мае ўзрост жывёлы і стан яго здароўя. Гэта значыць, што няма адказу, хто з іх мацнейшы. Ну, тыгры крыху цяжэйшыя за львоў. Можа, яны проста больш любяць ласавацца. Гэта так. І жывуць і палююць яны ў адзіночку. Так, а я чытаў, што львы жывуць прайдамі, такімі невялічкімі зграямі, у якіх 3 льва, і ўвесь час яны змагаюцца за першае месца. Вось таму тыгры і важаць крыху больш. Сябры, а я вам хачу прапанаваць... Грыша, можна я скажу, калі ласка? Давай, Кася. Будзе ў нас адно заданне для вас. Паважаныя гледачы, намалюйце нам тыграў і львоў. І так, каб яны адрозніваліся адзін ад аднаго. А яшчэ я вельмі радуюся, калі вы мяне малюеце. Кася, ну ты як заўсёды. А то... Свае прыгожыя малюначкі, сябры, дасылайце ў добраранак. Адрасы нашы памятаеце? Паштовы, 220-114, город Минск, вулица Макаёнка, 9. Ці электронны добраранак tv@gmail.com. Мы будем вельмі чакаць вашай творчай працы. Ой, мне здаецца, нашы гледачы ўжо зачакаліся працягу нашага мультфільма. І правільна, Лесік, давайте глядзець. Ой, такое сяброўства. Так, індзігу і саламандзігу можна толькі пазайздросціць. Ну а што, мы з вамі таксама вельмі добрыя сябры. Так, толькі ты часам мяне крыўдзіш. Я цябе? Ты пажартавала, Лесік. Кася, як заўсёды. Але за гэта мы яе і любім. Кася, Лесік, не крыўдзіце адзін аднаго, а то я буду хвалявацца. Дзякуй табе, Грыша. І дзякуй нашым гледачам за тое, што заўсёды з намі. А сёння мы развітваемся з вами. Жадаем вясёлага і радаснага дня. Новых адкрыццяў і новых сяброў. А мы сустрэнемся, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! До сустрэчы, сябры! Добрага ўсім дня!